У Могилеве у дорожно-транспортным здарэнні потерпел мотоциклист. Як поведомили у дзяржаўнай инспекции, уначы ён рухаўся на своем двухколовом по улице Куляшова. По информации дзяржаўнай инспекции, подчас пераезду штучной неровности мотоциклист не выбрал бяспечную хуткасть и не справился с кіраваннем. Мотоцикл перакуліўся, с травмами кіроўцу шпиталізавалі. Сёлета в области отбылося 10 дорожно-транспортных здарэнняў з удзелам мотоциклиста, у выніку якіх два чалавекі загінулі, 9 атрымалі травмы.